Параўнанне ўласцівасцей карбонавых і неарганічных кіслот. Дослед 1. Узаемадзеянне кіслот са шчолачамі. Абсталяванне і рэактывы. Штатыў для прабірак, прабіркі. Водныя растворы воцатнай і хлоравадароднай кіслот. Раствор шчолачы. Раствор індыкатару. Метыл-аранж. Абавязкова выконвайце правілы бяспечных паводзін. Узаемадзеянне хлоравадароднай і воцатнай кіслот са шчолачамі. Выкарыстоўваем гідрааксід натрыю. У две прабіркі наліваем па 2 см кубічныя раствораў воцатнай і хлоравадароднай кіслот. Дадаем у кожную прабірку некалькі кропель метыл-аранжу. Затым пакрысе прыліваем у кожную прабірку раствор шчолачы. Дабаўленне раствору спыняем у момант змянення афарбоўкі індыкатару. Растлумачце з'явы, якія вы назіралі. Правядзіце ўраўненне рэакцыі ў малекулярнай і іоннай формах. Ці можна ў апісаным эксперыменце ў якасці індыкатару выкарыстаць фенолфталіін? Свой адказ растлумачце.